Каталіцкі святар на Магілёўшчыне раздаў усю маёмасць парафіянам. Юзеф Сарпейка служыць пробашчам у рыма-каталіцкай парафіі ў Бялынічах. Ён здымаў кватэру, бо ў гэтым горадзе ў святара няма ўласнай плябаніі. Гэта месца пры касцёле, дзе жыве ксёндз. Але уласніца кватэры нечакана знайшла на яе пакупнікоў, таму прабашч мусіў выязджаць. Вызваляючы кватэру, ксёндз раздаў парафіянам амаль усё, што было ў памяшканні, нават мэблю, піша Католік Лайф. Усё раздаў, апрача таго, што дазволена пакінуць, што патрэбна мець, і кніг, усё іншае раздаў. Ад вопраткі да бытавой тэхнікі. Хто чаго патрабаваў у парафіі, тое і атрымаў. Вопратку, посуд, шкло, лядоўню, шафы, ложкі, крэслы, сталы, пралку, пасудамыйку, бытавую хімію, дробную тэхніку. Усё служыць іншым, расказаў ён. Святар дадаў, добра не мець нічога, апрача 2 вопратак. Зручна пры пераездзе. Ксёндз Юзеф з'яўляецца таксама пробашчам у суседнім горадзе, Беразіне. Яму даводзіцца абслугоўваць 2 парафіі з-за недахопу святароў. Святар азначыў, што дзякуй Богу за досвед вызвалення і сказаў, што новага жылля ў Бялынічах пакуль не мае.